Добрый день усім добрым людям. Вось у Варшаве, у такім утульным мястэчкі, ёсць такі шыкоўны спартовы уголок для заняткаў спортам. Дзяржава даўно зразумела, чым больш здаровых людзей, тым менш выдаткі на здраваахраненне, тым менш людзі хварэюць, тым больш ад іх карысці як людзям, так і дзяржаве. І таму тут яны ўсталявалі вось такія цудоўныя трэнажоры. Не патрэбна ніякіх бліноў, вось табе штанга. Бяры і прысядай. І твае цягліцы, якія тут у нас пазначаны, будуць вельмі моцныя. Ну вот, разумела, гантэлі, каб не спёрлі іх на ланцугі. Ну, гэта адмыслова. Тут усё зроблена ў такім стылі сучасным. Вельмі прыгожа. Таксама вось жым. Лаўка для жыма, можна адціскацца. Вось тут можна такія цягліцы сабе палепшыць. І ўсё рэгулюецца пад розныя вагі. Так. Вось. Тут такі трэнажор. І ўсё прыстойна, яму даўно ўжо гэтаму гарадку гадоў. Дастаткова шмат. Паглядзіце, нават і лаўку можна тут рэгуляваць, на якую вышыню больш вам патрэбна. Вось тут падымаць важкасці. Ухапіўся за іх і падымай. А гэты трэнажор тут таксама скам'я, некая лаўка, садзішся і падымаеш туды-сюды. Яго опускаеш, і будзе у вас шырачэйшая цягліца. Ого, і цыскі будуць якасныя. А побач паглядзіце, які дзіцячая пляцоўка, дзіцячы гарадок. Як прыбрана, як хораша, ўсё новае, файнае, розныя атракцыёны. Тут можна добра бавіць час з малымі. А вось гэта такі канаты, каб іх туды-сюды соваць. І чалавек тут, бачыў, займаецца на іх ого-го як, і рознымі падыходамі. Ну і зразумела, для воркаута такая пляцовачка. Там гумавае пакрыццё, каб не збіваць сабе пяты і суставы, і можна там розныя трукі рабіць, по-рознаму ціскацца. А тут я хожу по такой вось пляцоўцы, мабыць, ліственніцай зроблена. Ну тут хутчэй за ўсё гуляць, альбо нешта такое спартовае рабіць. Вось так, здаецца, невялікі раён, не самы цэнтравы, але вось такая цудоўная пляцоўка. І паглядзіце, побач нават можна бегаць, некаторыя людзі вакол бегаюць. І там удалечы, што самае важнае, лічу, ёсць прыбіральня, дзе можна адпачыць, калі надта прыспечыла. Усім усяго найлепшага, будзьце здаровы.